Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем нашыя стрымы са студыі Еўрарады, як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І мы працягнем нашыя стрымы. У нас у гасцях кіраўніца Цэнтра новых ідэй, дактарантка універсітэта Карлстада, паліталагіня Леся Руднік. Добрый дзень, Леся. Вітаю, Зміцер, вітаю слухачы. Дзякуй, што далучыліся нарэшце пасля працяглага вельмі перыяда, але была вельмі адказная праца у Лесі, і таму, на жаль, не маглі мы сустракацца, хоць мы і хацелі, але часцей. Леся, я пачну нашу размову, вельмі шмат тэмаў, якія хацеў бы з вами абмеркаваць, але, ведаеце, я, рыхтуючыся да этой праграмы, зайшоў на сайт Цэнтра новых ідэй. Дарэчы, раю ўсім, хто цікавіцца дзейнасцю Цэнтра новых ідэй, заходзіць на сайт і глядзець новыя аналітычныя артыкулы, новыя сацыялагічныя апытанні і гэтак далей, і гэтак далей. Шмат цікавай інфармацыі. Не за вашим подпісам артыкул, але паколькі на вашем сайце, ну я маю на ўвазе на сайце Цэнтра новых ідэй размешчаная такая, я нават не ведаю, там грунтоўны такі матэрыял Паўла Мацукевіча, то я ўсё ж таки да вас пераадресую пытанне, якое мяне ўзнікла, калі я чытаў, і адразу першыя ж словы, якія першы абзац гэтага допісу. Я буду перакладаць на беларускую мову по ходу. Мінскія сігналы выказваюцца ў першую чаргу ў тым, што на свабоду па ініцыятыве ўлады сталі выходзіць людзі і чакаецца працягненне працэсу. Маецца на ўвазе вызваленне палітычных зняволеных. У выніку плюс-мінус до 2026 года датэрмінова цалкам могуць выйсці усе, уключна галоўных палітычных апанентаў Александра Лукашенко з прэзідэнцкай кампаніі 20-го. Так было ў папярэднія палітычныя крызісы, а ўлады ўжо кантралююць сітуацыю да такой ступені, каб паўтарыць свой мінулы вопыт. І адпаведна мяне пытанне да вас, як да паліталагіні, ўсё ж таки, як вы ацэньваеце сітуацыю? Гэты працэс пачатку вызвалення палітвязняў такімі мікраскапічнымі дозамі ў параўнанні з той колькасцю, якія знаходзяцца за кратамі, гэта пачатак такого вось працэсу вызвалення. Варта чакаць, што к 26 году, як піша Павел Мацукевич, палітвязняў не будзе за кратамі. Я думаю, што можна чакаць пазітыўных зрухаў, можна чакаць негатыўных зрухаў. Тут важна адзначыць, што, канешне, у Цэнтры новых ідэй у нас ёсць розныя аўтары, і нашы пазіцыі часамі таксама разыходзяцца. Гэта тычыцца ўсіх нашых аналітыкаў, мяне персанальна таксама. Аднак тут я падзяляю думку Паўла Мацукевіча ў тым, што гэта нейкі сігнал. Так? Пытанне, як гэты сігнал варта інтэрпрэтаваць, што мы можам на аснове таго, што бачым зараз, вось з нагоды вызвалення, што мы можам зрабіць, якія вывады. Ну, па-першае, я бы сказала, што вядома, што гэты сігнал недастатковы, каб кампенсаваць усе уроны, які беларускі рэжым нанёс беларускаму грамадству, і таксама кампенсаваць нейкім чынам свой міжнародны імідж, які беларускі рэжым моцна сапсаваў праз абсалютна неадэкватны памер рэпрэсій, які мы бачым апошнія годы. Таму гэтага вызвалення той колькасці людзей, якія выйшлі зараз, недастаткова дзеля таго, каб сцвярджаць, што беларускі рэжым гатовы перавярнуць нейкую старонку і рухацца далей. Па-другое, акрамя палітычных зняволеных, у нас ёсць іншыя акалічнасці. Гэта ўцягнутасць Лукашенка персанальна і часткі беларускіх элітаў у падтрымку Расіі у агрэсіі супраць Украіны. З гэтым мы з боку шмат нічога не паробім, то бок мы бачым, што беларускі рэжым узяў курс на гэта, спрабуе неяк быццам бы устрымацца ад актыўнага удзелу ў вайне супраць Украіны. Аднак, што зроблена, то зроблена, і беларускі рэжым сябе ўжо адзначыў негатыўным спосабам у самым пачатку ваеннай кампаніі, ваеннай гэтай аперацыі і новай эскалацыі. Таму большасць, як мы ведаем, большасць санкцый прынята менавіта з гэтай нагоды, і таму вызваленне палітзняволеных таксама будзе недастатковым, каб палепшыць імідж беларускага рэжыму за мяжой. Аднак варта таксама знаць, што гэта ўсё ж таки добры сігнал, па-першае, для людзей. Гэта калі мы глядзім на гэта праз прызму правоў чалавека зараз,
не праз прызму вось такой вялікай паліталагічнай аналітыкі, а праз чалавечую прызму, то гэта, вядома, вельмі добрыя сігналы. Добра, калі людзі выходзяць на волю, і добра, калі больш людзей будзе выходзіць на волю. А далей палітычная гульня ўжо будзе разварочвацца такім чынам, як яна будзе разварочвацца ў залежнасці ад падзеяў. Калі рэжым будзе гатовы выпускаць большую колькасць палізняволеных, я думаю, што Захад будзе гатовы прыглянуцца да гэтага сігналу. Зараз, як мы бачым, рэакцыя Захада даволі стрыманая. Яны прынялі да ўвагі вызваленне палізняволеных, і я думаю, што можна будзе сказаць толькі па развіццю далейшых падзеяў, што атрымаецца. Ці вызваляць усіх палізняволеных да 2026 году, я лічу, это просто занадта далёкая рамка для прагнозу. Давайте думаць праз прызму таго, што ў рэжыма хутка выбары. Усё ж такі патрэбна ўзмацняць сваю ўнутраную і знешнюю легітымнасць, таму ёсць вялікая верагоднасць, што менавіта да выбараў выйдуць больш людзей, ёсць для гэтага розныя сігналы. Вось Васкрэсенскі нам называе розныя лічбы, таму што 900 памілаванняў быццам бы было напісана, ёсць іншыя розныя адзнакі пра колькасць людзей, якія могуць выйсці, але я думаю, што трэба судзіць па зробленаму. Калі мы пабачым рэальныя дзеянні, тады можна будзе штосьці сказаць. Але мая стаўка на тое, што ўсё ж такі рэжым будзе спрабаваць вызваліць пэўную колькасць, некалькі дзесяткаў палізняволеных да выбараў. Ну і для тых, каму цікава ўсё ж таки больш аргументацыя і як ідзе думка Павла Мацукевіча, з якога мы пачалі, з артыкула якога мы пачалі размову, то, калі ласка, я усіх яшчэ раз скіроўваю на сайт Цэнтра новых ідзей. Можна паглядзець больш падрабязна, але можна было б, конечно, ну, как бы пролічыць вот этой вот дозы, як там вызваляюцца, і сказаць, что да, до 26-го. Не, конечно, Павел там разважае і на іншых накірунках, але нават калі вот так вот думаць, до 26-го, але ж это ў тым выпадку, калі б не садзілі новых. А працэс пастаянна-то асуджэння новых людзей не спыняецца на хвіліну, і таму как бы я разумею, што вельмі добра, што людзі выходзяць, але ці можна казаць увогуле пра нейкую там спробу, я не ведаю, даць сігнал, што ў нас тут змяняецца сітуацыя, таму давайте пачынаць гаварыць. Зноў жа такі, спроба залічана, спроба ёсць. Пытанне ў тым, што гэтай спробы недастаткова дзеля таго, каб пераканаць іншы бок. І пад іншым бокам мы ў першую чаргу маем на ўвазе, канешне, заходнія краіны, якія з'яўляюцца вось тым бокам, каму хутчэй за ўсё пасылаецца сігнал. Бо вядома, што Лукашенко дакладна не пасылае сігнал беларускім дэмакратычным сілам. Усё ж такі, як такі даволі прагматычны палітык у стасунках паміж Захадам і Усходам, гістарычна Лукашенко хутчэй за ўсё гэты крок накіроўвае ў бок заходніх краінаў. Дык вось, гэтыя заходнія краіны, я ўжо паўтараюся, але хутчэй за ўсё не гатовы ўспрымаць вось гэты менавіта крок як упэўненасць у тым, што беларускі рэжым будзе гатовы ўсё ж такі на тое, каб вызваліць большую колькасць людзей, але таксама тое, што вельмі важна, тое, што вы падкрэсліваеце, не браць новых людзей у турмы, не арыштоўваць, не працягваць гэтую хвалю рэпрэсій. І, дарэчы, тут вось на днях паглядзела тое, што кажа беларуская прапаганда, і тут цікавы выраз сказаў Васкрэсенскі, сам прызнаў, што для беларускага рэжыму гэта даволі такая складаная схема падтрымліваць рэпрэсіі на такім жа ўзроўні. Словы былі не такія ж, але думка такая, і яе падзяляюць шмат аналітыкаў, шмат экспертаў. У доўгатэрміновай перспектыве аўтарытарныя рэжымы проста не ў стане падтрымліваць такую хвалю рэпрэсій. Ну, альбо трэба будзе знаходзіць дадатковыя рэсурсы, якія будуць гэтую сістэму рэпрэсій забяспечваць. Таму, хутчэй за ўсё, што рэжым, канешне, у доўгатэрміновай ці сярэднятэрміновай перспектыве зацікаўлены ў тым, каб гэтую хвалю рэпрэсій змяншаць. Просто на сённяшні момант упэўненасць у палітычнай падтрымцы знутры краіны настолькі нізкая, што пакуль што гэта зрабіць проста для рэжыма немагчыма.
І вось мы так паступова вы так подштурхнули, перадалі мяч на мой бок. Перайдзем да прапаганды. Як вы лічыце, вось вы сказали, что паглядзелі выступ Воскресенскага. Зараз вось гэты чалавек, які чамусьці вельмі хоча набіцца, паказаць, что для яго ўсе сябры там у незалежнай прэсе і гэтак далей, выступае шмат дзе, але і размова ідзе про тое, что спрабуюць такую тэзу неяк так данесці да беларускага грамадства, что ўсе гэтыя вызваленні гэта праява гуманнасці асабіста Лукашэнкі, ну і рэжыма і гэта далей. Такі гуманітарны, гуманны, відаць, все ж таки лепш трэк. Ці атрымліваецца, на ваш погляд, у прапаганды гэтую тэзу ўпіхнуць у галовы беларусаў? Ну, складана тут ацаніць ўсё ж таки эфектыўнасць гэтых месседжаў, бо мы дакладна не ведаем, як аўдыторыя прапаганды ўспрымае гэтыя месседжы. Мы можам, на жаль, няма пакуль што такіх добрых глыбінных даследаванняў на гэты конт, як увогуле беларускае грамадства рэагуе на гэтыя тэзісы прапаганды. Аднак мы можам сказаць, што спроба, канешне, заўважна, да, заўважна менавіта тое, як і Воскресенскі і іншыя спікеры спрабуюць гэта ўсё ж таки абгрунтаваць гуманнасцю рэжыма, гуманнасцю самого Лукашэнкі. І Воскресенскі, дарэчы, калі вы памятаеце, даволі даўно ходзіць з гэтай тэмай пра памілаванні, пра вызваленні, але практычна мы бачым гэта рэалізоўваецца толькі зараз, часткова, і тое давайте не забываць, што тут хутчэй за ўсё найменшая заслуга Воскресенскага, бо мы разумеем, што гэта яшчэ адна прапагандысцкая галава, хутчэй, чым нейкі чалавек, які прымае рашэнні рэальна ўнутры сістэмы. Але я б тут хацела дадаць яшчэ адзін момант, акрамя таго, што ідзе вось акцэнт на гэтай гуманнасці, таксама мы заўважаем іншую рэч, якая звязана з спробай усё ж таки падкрэсліць пэўныя канфлікты ўнутры дэмакратычнай супольнасці, але таксама нейкім чынам паўплываць, можа быць, паспрабаваць паўплываць на раскол унутры дэмакратычных сілаў. Я не думаю, што гэта, канешне, атрымаецца за кошт прапаганды, але ўсё ж таки гэтая спроба відавочна артыкулюецца, і яна праяўляецца ў тым, што кажуць пра тое, што вось частка дэмакратычных сілаў змагароў не гатовыя прымаць гэтыя гуманныя рашэнні, спрачаюцца наконт таго, што ці варта гэта, ці лепей, каб усе дасядзелі і мы нарэшце ўжо перамаглі рэжым, а іншыя ўсё ж такі падтрымліваюць вось гэты гуманітарны трэк і хочуць, каб большая колькасць людзей выйшлі ўсё ж такі на волю. Вось таксама прапаганда падкрэслівае вось гэтую пераломную лінію наконт рэакцыі на вызваленне палітзняволеных. І ў пэўным сэнсе гэта часткова і ёсць. Мы бачым такія дыскусіі, мы бачым, што не ўсе ўнутры дэмакратычнай супольнасці згодныя з падыходам, што трэба вызваляць хаця б частку людзей, трэба ісці на перамовы, трэба ісці на нейкі дыялог дзеля таго, каб захаваць жыцці, дзеля таго, каб даць людзям падышаць вольным паветрам. Але таксама мы бачым, што вось, канешне, прапаганда гэты тэзіс, гэтую пэўную спрэчку ці канфлікт, які таксама даволі такі складаны, этычна моцна падхоплівае і спрабуе на ім ўсё ж такі адыгрываць вось гэты наратыў пра тое, што дэмакратычныя сілы зараз вось зноў пасварацца, па-першае, а па-другое, што частцы з іх хочацца, каб эскалацыя захоўвалася, і ці мы вызваляем усіх, ці мы не вызваляем нікога. І ў гэтым сэнсе я лічу, што гэта даволі шкодны наратыў, гэта той наратыў, які хацелася б бачыць меней, і які, на жаль, таксама часткова адлюстроўвае рэальнасць. Ну так, размовы там уже адразу ідуць про тое, что авось паглядзіце, а вось гэты вот якобы дэмакрат, ён выступае супраць вызвалення, толькі там перамога до конца, а вось паглядзіце там гэтые тое, что там пишуць, мы гэта ўсё покажем палітвязням, хай яны почитаюць. То есть вот такая накрутка ідзе. Але
прынцыпе-то, ну я не ведаю, можа быть, нам цяжка сказаць, наколькі зараз прапаганда актыўна спажываецца беларусамі ўнутры Беларусі. То есть вот для каго это яны самі сябе так накручваюць, гэта для аднаго гледача вось гэтая весь спектакль у эфірах того ж самага Азаронка разыгрываецца, ці ўсё ж таки да беларусаў гэтыя месседжы даходзяць? Я думаю, што, канешне, гледачоў больш, чым адзін. Першапачаткова гэта звязана з тым, што вельмі шмат тых, хто працуе на сістэму, чыноўнікаў, малых чыноўнікаў, людзей, якія працуюць у сферы адукацыі. Шмат хто сочыць за гэтым, шмат хто глядзіць тую інфармацыю, якая дасяжна. У хаце ёсць тэлебачанне, адпаведна карыстаемся тым, што ёсць. Вельмі мала людзей гатовыя рызыкаваць. Я зараз маю на ўвазе хутчэй людзей, якія працуюць унутры сістэмы, людзей, якія не хочуць рызыкаваць сваім жыццём, увогуле сваёй бяспекай, ну і карыстаюцца той інфармацыяй, якая дасяжна. Магчыма, хтосьці прапускае гэта праз нейкі фільтр адэкватнасці, лагічнасці, аднак ёсць верагоднасць, што аўдыторыя прапаганды не такая малая, як бы нам хацелася, але ўсё ж такі я думаю, што варта не перабольшваць гэтую сітуацыю. Мы бачым і прагляды ў беларускіх медыа, якія хоць і зніжаюцца, але захоўваюцца. Мы бачым карыстанне VPN-сервісамі, якія ў Беларусі захоўваюцца на даволі высокім узроўні. На жаль, канешне, прапаганда ці сістэма, рэжым стварае ўсё больш і больш перашкодаў для беларусаў карыстацца незалежнымі крыніцамі інфармацыі. Аднак я не думаю, што рэальная прапаганда ў той форме, якой мы бачым яе сёння, вось такая грубая, неацёсаная, неадэкватная, што яна у стане канкураваць з нармальнымі, якаснымі, незалежнымі медыа. І ў гэтым сэнсе ёсць спадзеў проста на якасць журналістыкі, на якасць медыа, якія былі дасяжныя беларусам да 2020 года. І ўсё ж такі на прагу беларусаў шукаць больш-менш нейтральную, больш-менш адэкватную інфармацыю. Ёсць, канешне, медыа, якія працуюць у больш нейтральным напрамку, і ў гэтым сэнсе яны хутчэй за ўсё таксама будуць з часам перацягваць аўдыторыю. Я думаю, што чыстай такой аўдыторыі прапаганды, ну вось, скажам, самых адыёзных прапагандыстаў не так шмат, бо мне цяжка ўявіць, як можна вось падобныя рэчы чытаць ці слухаць. Там не застаецца месца ні журналістыцы, не застаецца месца нармальнай гаворцы, нармальнаму аналізу. І таму да моманту, пакуль беларуская прапаганда не дарасце да такога ўзроўню выкарыстання якасных журналісцкіх прыёмаў, нават з маніпуляцыяй, з дэзінфармацыяй, то хутчэй за ўсё, што аўдыторыя прапаганды моцна расці не будзе, калі это не будзе прымусовым. Леся, вось менавіта тэма прапаганды, ну вы адсочваеце вельмі добра яе. Я ўжо просто ў працяг, можа трошку у бок ад нашай гэтай канвы, але вось гэтая тэма з беспілотнікамі, якія залятаюць на тэрыторыі Беларусі, прапагандай як адпрацоўваецца, ці цалкам замаўчваецца? Вот што вы адзначылі? Ну, я вам шчыра скажу, што зараз я актыўна не займаюся маніторынгам прапаганды, займаюцца маі калегі ў межах будучага даследавання, якое, спадзяюся, праз некалькі месяцаў будзе. Аднак скажу адно, што заўважна наконт менавіта вось часу, звязанага і з беспілотнікамі, таксама з вызваленнем палізняволеных, і таксама з Курскам. Падаецца, што беларуская прапаганда сапраўды спрабуе нейкія такія інцыдэнты замоўчваць, і з'яўляецца альбо нейкія звычайныя навіны, скажем, куды паехаў Лукашенко гэтым разам, што сказаў Лукашенко, каго прыняў Лукашенко, што адбываецца ў пэўным рэгіянальным аблсполкамі, што яны там арганізоўваюць і гэтак далей. Вельмі простыя, да, такія бытавыя дні беларускай прапаганды. Аднак вось цікавы эпізод з'явіўся, калі беларуская прапаганда заявіла пра то, што затрымалі японскага агента. Да? Вось гэты час прыкладна супадае вось і з беспілотнікамі, і з іншымі навінамі, якія, мне падаецца, прапаганда спрабуе проста перабіваць нейкімі поспехамі, звязанымі з працай дзяржаўнай сістэмы. І гэта відавочна нейкі вельмі дзіўны кейс, вельмі дзіўная гісторыя, якую зараз актыўна спрабуюць раскручваць, вось раскручвалі па тэлебачанні, па прапагандысцкіх каналах. Таму я думаю, што тут хутчэй за ўсё падыход сапраўды такі, калі не ведаем, што казаць, будзем запаўняць інфапрастору нейкімі
іншымі навінамі, пажадана, каб яны былі таксама адыёзнымі на фоне тых, што рэальна могуць цікавіць беларускі народ. Рыхтуецца ўсё ж таки, я так разумею, і прапаганда і рэжым да будучай электаральнай кампаніі под назвай прэзідэнцкія выбары, і так супала. Конечно, гэта супадзенне, але Chatham House правёў сваё апытанне, дзе сярод іншага было такое пытанне: ці гатовыя беларусы галасаваць за жанчыну прэзідэнта. Я бачыў ваш аналіз вынікаў гэтага апытання, якое вось вы рабілі на Радыё Свабода па просьбе Юрыя Дракахруста, і мне вельмі цікава было, што вы асаблівую увагу звярнулі не на тое, колькі там выказаліся за хто гатовы галасаваць і хто не гатовы галасаваць, а хто устрымаўся ад адказа. Чаму вот менавіта гэтая лічба, гэтая колькасць, гэтыя адказы вашу увагу асаблівую прыцягнулі? Таму што калі мы глядзім на вынікі сацыялагічных даследаванняў, мы часта звяртаем увагу менавіта на дынаміку, каб зразумець, як развіваецца сітуацыя ў разрэзе некалькіх год. І калі мы глядзім на іншыя паказнікі, там моцна сітуацыя не змянілася. Ну, скажем, окей, па адным паказніку таксама змянілася, бо на 10% менш людзей сталі там, напрыклад, падтрымліваць права на аборт і гэтак далей. Але калі казаць менавіта пра пытанне выбараў, гатовы, не гатовы, то гэта лічба даволі моцна выбівалася, то бок гэта лічба людзей, якія устрымаліся ад адказу альбо не ведаюць, што сказаць на гэтае пытанне. І тут была вельмі вялікая розніца. 2020 году, калі гэта пытанне ўпершыню задавалася менавіта ў такой фармулёўцы, і 2024 году, калі яно паўтаралася. І паміж гэтым яшчэ быў адзін замер. І вось сапраўды колькасць людзей, якія абіралі вось гэтую опцыю, устрымліваліся ад адказу альбо не ведалі, што адказаць на гэтае пытанне, яна вырасла ў шмат разоў. Зараз не памятаю дакладную лічбу, падаецца 37% зараз, і раней гэта было каля 9%. Гэта даволі вялікая розніца. Гэта адлюстроўвае, канешне, пэўныя змены, звязаныя з выбаркай рэспандэнтаў, аднак таксама гэта паказвае на нейкі тренд, звязаны з тым, што беларускае грамадства можа быць не гатова абмяркоўваць зараз гэтую праблему. Можа быць, частка гэтага вырашэння звязана зноў ж такі з фактарам страха, з нежаданнем выказваць пэўную палітычную думку. Бо мы бачым, што гэтае пытанне, канешне, стала палітызаваным. То бок гэта не нейтральнае пытанне, яно відавочна палітызаванае пытанне, которое звязана з у 2020 годзе з роляй Святланы Ціханаўскай, і ў гэтым годзе яно ўсё яшчэ асацыюецца з рызыкоўным пытаннем, на якое, магчыма, не хочацца адказваць. Таму просто дзеля бяспекі. Таму я думаю, што частка, канешне, тлумачэння крыецца тут у бяспецы, аднак частка таксама ў тым, што беларускае грамадства ўсё ж такі не зразумела. Можа быць, частка расчаравалася у жанчынах-кандыдатках, можа быць, частка не хоча, каб былі жанчыны-кандыдаткі, бо зараз на фоне ў нас вось з'явілася Качанова, можа быць, гаворка пра яе. Таму ёсць розныя спрэчныя моманты з гэтым звязаны. Увогуле, даволі складана адказваць на такія пытанні, калі мы не маем канкрэтнага кандыдата перад сабой, калі мы вось метафарычна ўяўляем сабе нейкую асобу. Ну вось калі б задавалі ў пытаннях пытанне, ці гатовы вы галасаваць за мужчыну, мне вось цікава было б паглядзець на такія дадзеныя. Ну, хутчэй за ўсё, што ў людзей бы гэта таксама пэўную частку рэспандэнтаў увяло бы таксама ў ступар, таму што а чаму не? То бок жанчына ўсё ж такі з'яўляецца дагэтуль даволі маргіналізаванай групай, таму частка грамадства на гэта адказвае, частка, можа быць, таксама здзіўляецца такому пытанню. Ну, як мінімум, я бы здзівілася. Вось. І таму рост вось гэты, ён зноў жа такі паказвае на пэўную неўпэўненасць беларускага грамадства, якая расце. І зноў ж такі, калі будзе большая канкрэтыка, напрыклад, калі б сёння былі вядомыя кандыдаты і кандыдаткі на прэзідэнцкія выбары, хутчэй за ўсё мы б пабачылі, можа быць, нават іншыя лічбы. Можа быць, калі б там стаяла Качанова, можа быць, мы б пабачылі больш негатыўных адказаў, а можа быць, і больш яшчэ сумняваючыхся. Складана сказаць, але заўсёды ў прывязцы да канкрэтнай электаральнай кампаніі такія пытанні працуюць лепей.
Згодны, але колькі мы ўжо тут чулі про магчымы транзіт улады, на які там можа быть там рыхтуецца пайсці Лукашенко, наколькі верагодна, что ён пагодзіцца, уявім сабе, что ўсё ж таки там прымусілі яго там здароўе, там Москва, там ці яшчэ што-небудзь на гэтую транзіт уладу, тым больш что ён там сабе крэсла другое ўжо подставіў, старшыня прэзідыума этого усенароднага сабрання і гэтак далей, то есть пры уладзе застанецца. А наколькі верагодна, что жанчына стане абранніцай для вот такого пераемніка, тая ж самая Качанова? Ну, крэсла ён паставіў, але пытанне, калі ён перасядзе. Тут я думаю, што вельмі цяжка даваць прагнозы, бо зноў жа такі я вяртаюся да свайго тэзіса, які, напэўна, кожны раз у вас агучваю, што ўсё ж такі Лукашенко, ён у пэўным сэнсе прагматычны, але ён не рацыянальны палітык. Гэта не той палітык, якога можна аналізаваць умоўна па вось класічным разуменні і палітычных кампаній, і палітычнага кіравання. Магчыма, калі там звяртацца да нейкіх твораў Макіявелі, то можна паспрабаваць штосьці там знайсці, але у адэкватную канву палітычных дзеянняў, канешне, асоба Лукашэнкі і яго палітычны рэжым не кладзецца у пэўным сэнсе, хутчэй у канву тыповых аўтарытарных рэжымаў. І калі глядзець з пункту гледжання вось менавіта таго, як працуюць аўтарытарныя рэжымы, хутчэй за ўсё, што мы пабачым нейкі момант, калі акрамя сігналаў таго, што ён гатовы сыходзіць, мы пабачым таксама нейкія повады, нейкія канкрэтныя маячкі таго, што ён гатовы гэта зрабіць ужо зараз. Пакуль што мы пабачылі, што сістэма рыхтуецца да магчымага транзіту ўлады у пэўным сэнсе, у пэўным легальным сэнсе, да? Але пакуль што практычна гэта сябе моцна не праяўляе. Пэўныя змены ўнутры палітычных элітаў, пэўная падрыхтоўка заканадаўчай базы, можа быць ранейшыя выбары, але складана сказаць, калі гэта можа практычна змяніцца, таму што калі мы маем справу з аўтарытарнымі лідарамі ці з дыктатарамі, як хтосьці называе Лукашенко, тут ужо можна казаць пра сітуацыю, у якой рашэнні прымаюцца з сёння на заўтра. Таму дакладна сказаць, пакуль мы не побачым спіс кандыдатаў, я не бяруся. Давайте паглядзім, ці ў выніку будзе Лукашенко ўсё ж таки змагацца за прэзідэнцкае крэсла, ці ўстане ён з яго, ці ўсё ж таки застанецца там. Калі казаць пра пераемнікаў, ну таксама могуць быць розныя сыходы. Тут ужо мае калегі розныя называлі, і это можа быць і Качанова, гэта можа быць і хоць Гайдукевіч, і хто заўгодна, ў прынцыпе. Хто заўгодна, хто праявіць сабе як лаяльны лукашэнкаўскаму рэжыму, лукашэнкаўскай сістэме, кандыдатка. Это, хутчэй за ўсё ж такі чалавек, які будзе гатовы захоўваць спадчыну Лукашенка як мінімум цягам нейкага часу дзеля таго, каб забяспечыць, па-першае, нейкія пытанні бяспекі для самого Лукашэнкі, а па-другое, нейкі дасяг да ўлады, як мінімум у нейкім аб'ёме. І па-трэцяе, гэта, канешне, чалавек, які будзе здольны захоўваць той статус-кво стасункаў з Расіяй у першую чаргу, які ёсць сёння. Таму што ўсё ж такі ва ўмовах такой моцнай залежнасці ад усходняй суседкі тут важна, каб для Лукашенка, для яго спадчыны важна, канешне, каб чалавек быў гатовы гэтыя стасункі падтрымліваць і у тым ліку карыстацца пэўным аўтарытэтам у Крамлі. Таму дакладна, хто будзе кандыдатам, канешне, не бяруся сказаць, і я думаю, што гэта ўвогуле даволі шкодная справа, таму што калі мы тут вось зараз напрагназуем, напужаем адзін аднаго, то вельмі ёсць вялікая верагоднасць, што рэпутацыйна кепская памылка для нас увогуле, як для аналітычнай супольнасці. Таму я бы сказала, што давайте трымацца таго, што Лукашенко закладвае пэўныя кірпічыкі, вось гэтыя цаглінкі у фундамент для свайго сыходу, аднак прапаную аналізаваць ужо толькі рэальныя дзеянні. Хаця б калі вось у нас з'яўляецца гэты спіс кандыдатаў. Ну, бачце, мы-то з вами палохаць адзін аднаго не будзем, але тут я гляджу чат, адзін аднаго ўжо палохае добра і абмяркоўваюць актыўна фігуру Петкевіч. Як вам яна?
Не, ну з якога пункту гледжання паліталагічнага, конечно не падабаецца, але давайте заўсёды спрабаваць сыходзіць з таго, што ёсць меншае зло, ёсць большае зло. Ну канешне, у параўнанні з Лукашенко яна меншае зло, як мінімум з тых дадзеных, якія мы маем на сёння. Аднак публічна у яе яшчэ не была магчымасць сябе праявіць, таму складана сказаць, наколькі гэта будзе добрае рашэнне ці башкепскае. Канешне, добры кандыдат гэта той кандыдат, які ўсё ж такі спыніць рэпрэсіі як мінімум, да? Гэта мінімальныя такія патрабаванні, скажем, для аздараўлення палітычнай сістэмы. Я не кажу зараз пра дэмакратызацыю, я кажу хаця б сыход ад вось гэтага электрычнага таксічнага палітычнага рэжыму. Для гэтага трэба як мінімум чалавек, які гатовы спыніць палітычныя рэпрэсіі. Для гэтага патрэбны чалавек, які дазволіць як мінімум базавы дасяг да базавых правоў чалавека і, канешне, інфармацыйнага спажывання таксама. Таму наколькі гэта магчыма сказаць складана, Петкевіч тут не пішацца як мэтазгодны кандыдат з пункту гледжання гэтых крытэраў. Аднак давайте паглядзім на сітуацыю, як яна будзе развівацца. Мая стаўка, канешне, на тое, што ўсё ж такі гэта будзе хтосьці больш блізкі да Лукашэнкі, ну, ці, скажем, больш прадказальны, да, можа быць, тая ж Качанова, зноў ж такі. Пабачым па сітуацыі. У любым выпадку гэта не добры кандыдат. Любы чалавек з рэжыма Лукашенка можа быць лепшым, чым ён, але дакладна не добрым. Ну, гэта мы абмяркоўвалі зараз такой варыянт, калі ўсё ж таки гэты транзіт сапраўды здесь, ну, будзе адбывацца, бо цаглінкі, як вы правильно кажаце, відавочна закладаюцца для гэтага. Але ці накладзецца столькі гэтых цаглінак, што ўжо на гэтыя выборы 25-го года Лукашенко не пойдзе, як сцвярджае Чалы? Ну, давайте скажем вельмі коротко. Я думаю, што пойдзе. Я думаю, што пойдзе, паколькі зноў жа такі да свае пласцінкі складана рабіць прагнозы, калі няма дастатковай колькасці дадзеных. Просто такі гістарычны погляд, аналіз Лукашэнкі як асобы хутчэй за ўсё, ну вось такі вельмі хуткі, да? Хутчэй за ўсё вядзе мяне да думкі, што Лукашенко пойдзе на гэтыя выбары. Вот такой вот будзе цікава. Вось такой вось наш с Лесей Руднік адказ на выказаныя у праграме сваёй Сергеем Чалым меркаванне з гэтай нагоды. Але давайте вось я так коротко вярнуся да гэтых вынікаў Chatham House, апытання наконт жанчыны прэзідэнта, але трошку у іншым накірунку. Зараз шмат размоваў пра тое, што ну как бы давер і папулярнасць Светланы Ціхановскай падае. Як вот мы назіраем, там падае колькасць людзей гатовых прагаласаваць паводле апытання за жанчыну прэзідэнта, і тут падае. Яно неяк звязана, што вот падае рэйтынг там ці умова узровень даверу да Ціхановскай, ці там яшчэ там яе папулярнасць вот с этими агульнымі настроямі, ці это адно ад другога не залежыць? Ну, часткова, думаю, часткова можа залежыць, але зноў жа такі вяртаемся да таго, што мы абмеркавалі раней. Заўсёды такія пытанні працуюць лепей напярэдадні кампаніі, тады калі мы ведаем, хто рэальна з'яўляецца кандыдатамі ці кандыдаткамі, альбо калі апытанне наўпрост узгадвае канкрэтную асобу, да? То бок у гэтым выпадку Светлану Ціхановскую. Таму сказаць пра яе рэйтынг на аснове апытання ў Chatham House было б неправільна і было б неправільнай інтэрпрэтацыяй проста дадзеных. Таму хутчэй так рабіць не варта. Але рэйтынг Светланы Ціхановскай замяраўся сярод прадэмакратычных беларусаў, замяраўся ў народным апытанні. Зараз дакладна лічбу вам не назову, але ён вельмі высокі. Ён на ўзроўні вось таго, што бачна было ў 2020 годзе. Прадэмакратычныя беларусы працягваюць падтрымліваць Светлану Ціхановскую, бачыць яе сваёй лідаркай. Аднак гэта ўсё ж такі даволі вузкі зрэз грамадства, які вось у апытанні Chatham House адпавядае толькі вось частцы рэспандэнтаў. Таму былі пэўныя замеры яе рэйтынгу і дынамічна, я б сказала, што вельмі маленькія зрухі адбыліся з 2020 году. Аднак я думаю, што, канешне, на фоне вось гэтых усіх абмеркаванняў пра легітымнасць Святланы ў 2025-м,
пра няздольнасць дэмакратычных сілаў паўплываць на тое, каб беларускія палізняволеныя таксама былі ўдзельнікамі абмена, пра палізняволенымі, які нядаўна адбыўся паміж Захадам і Расіяй. Іншыя спрэчкі, ды і ўвогуле працяглы час існавання дэмакратычных структураў за мяжой, і ўсё ж такі губленне вось гэтых сувязяў унутры з людзьмі ўнутры краіны, яно ўсё падкрэслівае і хутчэй за ўсё сведчыць пра тое, што рэйтынг таксама будзе падаць, і я бы гэта не разглядала як на сённяшні момант ключавы паказнік, бо ўсё ж такі сітуацыя вельмі складаная, невядома дзе і калі з'явіцца магчымасць для новых выбараў, у якіх рэальна дэмакратычныя структуры змогуць прадстаўляць свайго кандыдата. Умоўна, калі б выбары былі заўтра і дэмакратычныя сілы дамовіліся туды вылучаць Святлану Ціхановскую, ну, хутчэй за ўсё, што Святлана Ціхановская бы, як і ў 2020 годзе, атрымала вельмі вялікую падтрымку на участках. Ну, пакуль вось сітуацыя такая, калі няма электаральнай кампаніі, калі няма выбараў, то казаць пра рэйтынг, магчыма, не так рэлевантна, асабліва, калі гэта людзі, якія знаходзяцца в вымушаным разрыве з сваім электаратам, з сваім грамадствам. Вось. Дзякуй вялікі. На вялікі жаль, вот наша доўгачаканая сустрэча пасля такого доўгага перапынка з Лесяй выпала кароткай, таму што у яе пасля аднаго созвона зараз другая сустрэча, і, на жаль, не можем даўжэй, але спадзяюся, што неўзабаве яна ізноўку з'явіцца ў нас у эфіры, і мы працягнем нашу размову, тым больш, што тэм для гэтага хапае. Дзякуй вялікі. Леся Руднік, кіраўніца Цэнтра новых ідэяў, паліталагіня. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй вялікі, жыве вечна.